сёння тэма нашай сустрэчы – гэта першая беларуская рэвалюцыя. Я буду старацца не пераказваць тыя падзеі, у якіх, наколькі я разумею, усе, хто тут сабраўся, прымаў удзел. У мяне іншая задача патлумачыць тое, чаму гэта адбылося і чаму гэта і што менавіта адбылося. І таму я хацеў бы адказаць на тры такія пытанні. Тое, што было, гэта рэвалюцыя ці не рэвалюцыя? Калі гэта рэвалюцыя, яна беларуская ці не беларуская? І калі гэта беларуская рэвалюцыя, яна сапраўды першая, ці можа ўсё ж такі не першая? І даруйце, у меня такі вялікі досвед выкладання. 43 гады, напэўна. Я да вас буду дакапвацца з рознымі пытаннямі. А вось скажыце, як вы думаеце, гэта была рэвалюцыя ці не? Я думаю, так. А чаму? Ну, асабіста для мяне гэта была рэвалюцыя. Асабіста ў маім жыцці, бо яна ўзрушыла ўсё, што я да таго часу мела, ведала, і нават не было ў мяне імкнення нешта змяніць, а яно само прыйшло і стала выбухам такім. Хоць я і была актыўная і да таго году, але ў іншых сферах. У палітычнай не. Я трымалася так, не то чтобы здалёк, але не было часу мне гэтым займацца і не удзельнічала ні ў якіх пленях, партыях і так далее. Было сваё меркаванне на гэты конт. А ў той год я вырашыла, што не, трэба разам з усімі. То бок гэта ваша асабістая рэвалюцыя, так? Якая ўсё змяніла ў жыцці. Но гэта ваша асабістая. І я з гэтым згодны. У меня таксама шмат што перамянілася. Но калі мы кажам пра нашу краіну, пра грамадства, гэта была рэвалюцыя, ці ўсё ж такі не? Ну, калі падыходзіць з пункту гледжання трох прыкмет рэвалюцыі, калі нізы не хочуць, верхі не могуць, ну і так далей, то падобна на то. Плюс вельмі рэзкая змена. Вельмі рэзкая змена. Вось было, стала, вельмі хутка гэта ўсё. Не эвалюцыя. Да. Не эвалюцыя, рэвалюцыя. А тут вельмі хутка. Хаця і не было гвалту, як калі браць падручнікаў, калі пішуць, то там зрынанне ўлады пры дапамозе гвалту, так, у беларускіх падручніках прынамсі. Незавершаная рэвалюцыя. Незавершаная. Добра. Добры сказ, мне гэта падабаецца. Я чаму уздымаю гэта пытанне, вось калі вы закінеце ў сеціва беларуская рэвалюцыя, на ангельскай мове асабліва, то вы там не шмат знойдзеце. І Вікіпедія англамоўная, яна вам даст вельмі падрабязны артыкул «Пратэсты ў Беларусі» у 20-21 годзе. І моя вось ідэя, яна палягае ў тым, што менавіта з гэтым мы павінны змагацца. Гэта былі не проста пратэсты. І я далёка не першы, я вось учора стаў шукаць, і высветліцца, што я далёка не першы, хто ўжывае гэтае словазлучэнне «беларуская рэвалюцыя». Артём Шрайбман пісаў, што гэта беларуская рэвалюцыя. Зараз я пагляджу, хто яшчэ. Рыгор Астапеня, польскі даследчык Гжегаш Кучінскі,
расійскі даследчик Ілья Герасимов, канадскі гісторык і палітолог Дэвід Марплс, нямецкая даследчыца Пётра Стыкаў, усе яны пазначалі падзеі як беларускую рэвалюцыю. А самы падрабязны аналіз зрабіў, умоўна яго можна назваць фінскім даследчыкам, Аркадзь Мошас, які яшчэ ў лютым 21 года пазначыў нашыя падзеі як рэвалюцыю і даў вельмі добры аналіз таго, чаму рэвалюцыя выбухнула. Ён казаў пра тое, што патэрналісцкая мадэль адносінаў паміж дзяржавай і народам, яна прыйшла ў тупік, і гэта менавіта прывяло к выбуху народнай актыўнасці. Я нават знайшоў расійскую даследчыцу Ірыну Клачковай, гэта вышэйшая школа эканомікі ў Маскве, недрэнны ўзровень, якая таксама пазначыла нашы падзеі як беларускую рэвалюцыю і дастаткова добра ўсё апісала, адкуль усё ўзялося. Адзінае, яна казала, што гэта была каляровая рэвалюцыя. А чым адрозніваецца проста рэвалюцыя ад каляровай рэвалюцыі? У тым, што ў каляровай рэвалюцыі, нягледзячы на наяўнасць унутранага крызісу, бачна, зараз знайду, безумоўная падтрымка з боку замежных сіл, незалежна ад дзеяння рэвалюцыянераў, тра-та-та. Вось, шчыра кажучы, вы памятаеце пра нейкую падтрымку замежных сіл? Так, а каб нас падтрымалі? Я до гэтага яшчэ вернуся пра гэты фактор у нашай рэвалюцыі, і таму мы можам, скажем так, смело сказаць гэтай даследчыцы, што гэта была не каляровая рэвалюцыя. Да, калі каляровая, то бел, чырвона, белая. І ўсё ж такі стаіць пытанне, ці гэта была рэвалюцыя, ці не. Я сабраў вялікую колькасць вызначэнняў, што такое рэвалюцыя, галоўным чынам у англамоўнай літаратуры. І вось паглядзіце, якія ёсць варыянты. Рэвалюцыя – гэта паспяховая спроба вялікай групы людзей змяніць палітычную сістэму сваёй краіны пры дапамозе сіл. Не. Не наша. Не наша. Далей. Фундаментальная змена ў палітычнай арганізацыі, звычайна гвалтоўнае звяржэнне аднаго рада ці кіраўніка і замена іншымі кіраўнікамі. Не, у нас іншы варыянт, новы, сучасны. Гэта ўсё не пазналася. Яшчэ адзін варыянт. Змена спосабу кіравання краіны на іншую палітычную сістэму, часта з выкарыстаннем гвалту або вайны. Бліжэй, да? Цяплей. А вось я лічу ўсё ж такі оксфордскія слоўнікі, яны самыя лепшыя. Оксфордскі слоўнік продвинутой ангельской мовы для выкладчиков позначае наступным чынам. Рэвалюцыя – гэта спроба вялікай колькасці людзей змяніць урад краіны, асабліва шляхам гвалтоўных дзеянняў. Падыходзіць? Канчатак убраць гвалтоўныя дзеянні, але спроба вялікай колькасці людзей змяніць урад краіны. Вось гэта падыходзіць. А вось, і я спашлюся яшчэ на сённяшняга, напэўна, лепшага знаўца рэвалюцыі, гэта амерыканскі даследчык Джек Галстоун, які вызначыў рэвалюцыю наступным чынам.
Рэвалюцыя гэта намаганні трансфармаваць палітычныя інстытуты і абгрунтаванне палітычнай ладзе ў грамадстве, якія суправаджаюцца фармальнай або нефармальнай масавай мабілізацыяй народу і неінстытуцыялізаванымі дзеяннямі. Падыходзіць. І вось глядзіце, лепшы спецыяліст па рэвалюцыях дае вызначэнне, якое нам падыходзіць. А у яго ёсць выдатнейшая кніжка, такі падручнік рэвалюцыі 21 стагоддзя, але мы туды не трапілі, таму што яна была падрыхтавана да нашых падзей. Там зафіксавана наша плошча 2006 года як форма рэвалюцыйных дзеянняў, але не як наша апошняя рэвалюцыя. Вось. І яшчэ, вось гэта трэба аспрэчваць з Вікіпедіяй і іншымі выданнямі, якія нас вызначаюць як пратэсты. Пратэст гэта выказванне незадаволенасці, патрабаванне вырашыць асобную канкрэтную праблему. Напрыклад, адмяніць закон, павысіць заробак і гэтак далей, гэтак далей. Рэвалюцыя – гэта поўны карэнны пераварот, мэта якога цалкам змяніць палітычны лад. І вось тое, што ў нас адбывалася, гэта, на мой погляд, рэвалюцыя, а мне вельмі падабаецца вось гэты тэрмін незавершаная. І я бы сказал, не мы першыя, не мы, напэўна, апошнія, у якіх рэвалюцыя не завершаная. А увогуле з другой паловы 18 стагоддзя гэта эпоха рэвалюцыі пачынаецца, і да сённяшні дзень адбылося звыш 300 таго, што мы называем рэвалюцыямі, з іх дасягнула сваёй мэты ад 30 до 40%. Далёка не кожная рэвалюцыя прыводзіць да выканання сваіх мэтаў. Во Францыі пасля Вялікай французскай рэвалюцыі было яшчэ 3 рэвалюцыі, пакуль не ўсталяваўся сапраўды дэмакратычны парламенtsкі лад. Я вельмі часта ўзгадываю гісторыю Германіі. Напрыклад, калі мы возьмем усходнюю Германию. Первая немецкая революция – это 1848 год, когда революции отбылись у разных немецких державах, и практично аніводная из них не досягнула своей мэты. Далей революция у 1918 году, пасля заканчэння Першай сусветнай вайны Германія стала дэмакратычнай, але праходзіць усяго 20 гадоў дыктатура Гітлера, і для ўсходняй Германіі пасля Другой сусветнай вайны сацыялістычная дыктатура, і фактычна, калі мы возьмем зямлю, тую ж самую Саксонію класічную, то у дэмакратыі яны пачалі жыць сапраўднай толькі пасля уз'яднання Германіі ў 90-м годзе. І шлях да дэмакратыі, ён можа быць вельмі і вельмі доўгім, але без рэвалюцыі яго практычна не бывае. І калі мы з вами установили, что гэта была рэвалюцыя, наступнае маё пытанне, яна беларуская ці не?
А мой тезис такі, што гэта самая значная падзея у найноўшай гісторыі Беларусі. Я маю падзеі з канца 18 стагоддзя і да нашых дзён, таму што гэта наша унутраная, выключна беларуская падзея. У нас былі вялізныя падзеі, якія мянялі лёс нашых продкаў і раней, але практычна ўсе яны былі, давайте шчыра скажам, гэта было рэха таго, што выбухнула дзесьці ў іншым месцы. Паўстанне пад кіраўніцтвам Касцюшкі, эпіцэнтр гэта Кракаў, яно закранула тэрыторыю Беларусі, пераважна Градзеншчыну, і на гэтым усё. Паўстанне 1830 года, эпіцэнтр у Варшаве, таксама былі падзеі на тэрыторыі Беларусі, яны прасунуліся, дарэчы, больш на ўсход, але ўсё роўна эпіцэнтр там, а мы іх падтрымалі. Паўстанне пад кіраўніцтвам Каліноўскага, это мы яго называем, Каліноўскага, а палякі нас не зразумеюць, яны скажуць, што гэта стычнёвае паўстанне, яно пачалося ў Варшаве, Варшава была эпіцэнтрам, зона актыўнасці пашырылася на ўсход, аж на да горак, але ўсё роўна эпіцэнтр быў там. І вось у меня заўсёды такое адчуванне, што па тых тэкстах Каліноўскага, што ён разумеў, што шансаў было нешмат. Але ён быў шляхціч, была шляхецкая годнасць. Як ён можа не пайсці, калі падняліся браты ў Польшы? І ён на гэтае пайшоў. Далей. А рэвалюцыя 1905 года у Беларусі, яна, дарэчы, адна з самых такіх моцных выбухаў на нашай тэрыторыі, але зноў жа такі эпіцэнтр у Петербурзе, у Москве, у Адэсе броненосец Патёмкін, тут у Польшы паўстанне ў Лодзі, у Беларусі гэта рэха. Заканчэнне Першай сусветнай вайны, лютаўская рэвалюцыя таксама, яна адбылася у першую чаргу там, у Санкт-Петербурзе. Ці распад Савецкага Саюза. Так, былі сілы тут у Беларусі, якія паўставілі пытанне. Я вось зусім недавно пісаў невялічкі тэкст пра дэкларацыю аб суверэнітэце, якую прынялі ў 90-м годзе. Так, у траўні прадстаўнікі Беларускага народнага фронта упершыню сталі сябрамі беларускага парламента. На першым паседжанні выступіў Пазняк і сказаў, нам патрэбная дэкларацыя незалежнасці. Ему сказалі, вар'ят нейкі. А праз 2 месяцы прынялі. Чаму прынялі? Горбачёв сказаў. С Горбачёвым змагался Ельцин. А Ельцин принял декларацию об незалежности Российской Федерации. Все, у Горбачёва нема улады. Ну, формально нема, а фактично есть. И у Горбачёва такая идея. Ага, зараз, каб нейтрализовать Ельцина, трэба нам придумать нечто такое моцное. А мы заключим новый Советский Союз. А каб заключить новый Советский Союз, ён аддае загад усім рэспублікам, якія не прынялі дэкларацыю аб незалежнасці, прыняць. І вось Дементей, які казаў Пазняку, што ён вар'ят, вяртаецца з Москвы такі, кажа, будзем прымаць дэкларацыю незалежнасці. Вось, эпіцэнтр там. І вось паглядзіце наша сітуацыя 20-го года. Да, была падзея, як зараз модна казаць, триггер, был ковид,
ковид был во всем свете, эпицентру Китая, так? Але скажите, где-нибудь апроч Беларуси был выбух народного гневу, связанный с ковидом? Нигде. И вот у дадзеным выпадку, это відавочна, что это первая революция, якая выключно уласна наша белорусская. Это наши подеи, ніякая не рэха. И апошняе адносно того, что яна першая белорусская, менавіта першая. Вернемся до революции 1905 года, якая, широко кажучи, по масштабу покарання была нават больш жорсткай, чым тое, што адбылося пасля 20-го года. Курловский расстрел. 18 кастрычніка 1905 года войски, не полиция, не ОМОН того часу, войски в упор расстреливают демонстрантов. 100 человек забили на месте, 300 пораненых. Вот у истории больше жудасного, чем Курловский расстрел. Курлов это был генерал-губернатор Минской губернии, який загадал это зрабіць. Ничего больше жудасного не было. Але чему я все ж таки лечу не тую революцию, а нашу першую белорусскую. Революция это заўсёды тое, что отбывается у городах. И у тыя часы у городах, у Мінску, Беларуси складали со 100-тысячного насельніцтва десь каля 9 тысяч. И у целом, коли взять по Беларуси, белорусов сярод горожан было не больше за 16%. И, конечно, эта революция, она обудила, подштурхнула национальный рух. Бо, глядите, вот 1906 год, начинают выдаваться белорусские газеты легально, создаются там союзы наставников, за что колосы сажают у Піщалаўскі замок. Белорусская социалистичная громада спрабуе упісацца ў палітычную барацьбу, але это было зноў жа таки на периферии этой революции. Потому что большую частку насельніцтва белорусских городов складали евреи. Тут без якога-небудзь там негативного ставлення, это просто факт. И я вам приведу такой приклад, и он на первый погляд здаецца таким курьезным. Есть такой недрэнны российский историк Миронов, який надрукаваў велізную працу «Социальная история России» 19 стагоддзя. На самой справе там вельмі шмат архивных документов, один из яких меня в свой час просто здзівіл. Это статистика политкаторжан у 1907 году по национальной прикмете. Тых, кто был на каторге у Сибири. Как вы думаете, какая национальность была на первом месте? Латыши. На первом месте по колькости были латыши. Чему? Потому что Латвия была одна из самых развитых часток Российской империи. Там была индустрия, гандель, порт, социалистичные идеи. И поглядите, уже кастрычніцкая революция большевистская, кто ахоўвал Ленина? Красные латышские стрелки, это абсолютно не выпадково. Как вы думаете, кто на другом месте? Поляки, да, на другом месте поляки. На третьем, русские. Только на третьем русские, а кто далей? Украинцы. Грузины.
Да, і Іосиф Джугашвілі гэта таксама не выпадкова, а на апошнім месцы Беларусь. Хоць нечым было добра. І таму вось маё такое адносіна да гэтай рэвалюцыі. Да, беларускія сяляне яны прымалі ўдзел у рэвалюцыі, але не ў дэманстрацыях у гарадах, бо іх там папросту не было. Не ў палітычных стачках, не ў забастовках. Сяляне папросту заняліся рабаваннем памешчыцкіх маёнткаў. Гэта быў вялікі размах, але глядзіце, на катаргу у выніку гэтага амаль ніхто не трапіў. Таму я лічу, што гэта рэвалюцыя на тэрыторыі Беларусі, але ўсё ж такі не беларуская рэвалюцыя. І яшчэ ў нас две рэвалюцыі, іх на самой справе не так шмат. Гэта лютаўская рэвалюцыя 17-го года. Вось гэта самая аксамітная, здаецца, рэвалюцыя, якая адбывалася на нашай тэрыторыі. Улада змянілася ў Санкт-Петербурзе, Мікалай II адрёкся ад престолу, усталяваўся часовы ўрад, прыехалі адтуль з Петербурга прадстаўнікі ў Мінск і змянілі губернатара. Зразумела, там былі дэманстрацыі ў падтрымку, усе былі страшэнна задаволены, бо царь усім надоел, уся гэтая монархія надоела. Но вось рэвалюцыя была такая. Да, гэтая рэвалюцыя адкрыла шлях до таго, што сталі фармавацца беларускія грамадзянскія аб'яднанні, сталі праводзіць з'езды, сталі ставіць пытанне аб правядзення усебеларускага з'езда, які быў собран у снежні 17-го года. Гэта лютаўская рэвалюцыя адкрыла. Но сама рэвалюцыя яна просто на нашай тэрыторыі. А кастрычніцкая рэвалюцыя можна по-рознаму да яе ставіцца, вельмі часта яе называюць пераваротам, хаця на самой справе гэта рэвалюцыя, і рэвалюцыя вельмі істотная. І тое ж самае, яна была дастаткова такой ціхай, то бок бальшавікі з дапамогай фронта стварылі свае органы ўлады, саветы, якія проста вось гэтую ўладу паднялі. А калі усебеларускі з'езд паставіў пытанне, нават не пра незалежнасць, пра аўтаномію ў складзе Расіі, дэмакратычныя і гэтак далей, іх разагналі папросту. Частку пасадзілі ў Пішчалаўскі замак. Вось у нас тры рэвалюцыі, якія былі раней. І з гэтага пункту гледжання тое, што было ў 20-21 годзе, гэта сапраўды, яшчэ раз, наша першая беларуская рэвалюцыя. Гэта па вызначэннях. І зараз мы зноў, я вам прапаную вернуцца ў гісторыю, каб зразумець, чаму гэта адбылося, чаму гэта адбылося пазней, чым у іншых народах. І у пэўнай ступені можна і патлумачыць, чаму не дамагліся мэты. І я хацеў бы вам прапанаваць такі экскурс у сацыяльную гісторыю Беларусі дзеля таго, каб зразумець, чаму у Беларусі ўсё ж такі такія моцныя настроі ностальгічныя па Савецкім Саюзе. Скажем так, на момант распаду Савецкага Саюзу, напэўна, Беларусь была адна з найбольш моцна прывязаных да Савецкага Саюзу рэспублік. І скажем так шчыра, да, была дэкларацыя незалежнасці, але быў рэферэндум 91-го году, і там большасць беларусаў прагаласавала за тое, каб Савецкі Саюз захаваўся. І я хочу вернуцца да сярэдзіны 19-го стагоддзя. Я разумею, што гэта
вельмі далёка і да асаблівасцей сацыяльнай структуры беларусаў і беларускага грамадства. Ну, па-першае, у тыя часы беларусы больш чым на 90% былі селянамі. По той простай прычыне, што гарадскога-то насельніцтва было ўсяго адсоткаў 10. Ну, селянскіх народаў у нашым рэгіёне, ва ўсходняй Еўропе вельмі шмат, но тут ёсць яшчэ адна асаблівасць. Беларусь побач з Расіяй, Літвой і Украінай былі апошнімі тэрыторыямі, той час тэрыторыямі, у Европе, на якіх захаваўся прыгон. Што такое прыгон? Што такое быць прыгонным селянином? Ты увогуле не чалавек, ты ўласнасць. Цябе могуць прадаць і купіць тое ж самае, як прадаюць і пакупаюць сабаку. Ну, на гэта не будзем звяртаць увагу, а гэта людзі, якія прывязаныя да таго месца, дзе яны нарадзіліся, яны не могуць адтуль з'ехаць. Яны не маюць на гэтае права. Гэта людзі, якія 3-4 дні на тыдзень працуюць на пана, і ўся гэтая праца застаецца яму, але ёсць пэўны кавалак зямлі, які забяспечвае іх выжыванне. І вось на момант адмены прыгону у Расіі прыгонныя селяне складалі каля 45% насельніцтва. В Украине каля 40%. В Литве 38%. В Беларуси 63%. І вось гэта трэба ведаць. Нашыя краіны. І гэты прыгон, гэта же толькі канец, а пачатак быў раней, то бок на працягу шэрагу стагоддзяў гэтыя людзі былі цалкам залежныя і з іншага боку, каб выжыць, маглі палагацца толькі на ўласныя сілы, больш ні на кого. І далейшы лёс вось гэтага селянства ёсць такая асаблівасць, што першая палова 19 стагоддзя, это вот зараз кажа там у нас дэмаграфічная яма, дэмаграфічны спад. Вся першая палова 19 стагоддзя насельніцтва Беларусі не павялічвалася. Праходзіць 20 год пасля абмену прыгону, а ён яшчэ дзейнічае, бо фармальна абвясцілі вольнымі, але трымалі яшчэ доўга. І, дарэчы, паўстанне Каліноўскага, селяне сталі, паўстанне пацярпела паразу, а селяне атрымалі землі значна болей, чым суседзі. А потым, вось, два апошнія дзесяцігоддзя 19 стагоддзя дэмаграфічны бум. Насельніцтва павялічылася за 20 год у 2 разы. У нашай гісторыі ніколі такога не было. І далейшы лёс гэтага селянства, уже пераскочым праз рэвалюцыю 20-е стагоддзя, калектывізацыя. Спачатку на ўсходзе Беларусі, а пасля Другой сусветнай вайны на захадзе. А што такое калектывізацыя? Гэта той же самы прыгон, толькі яшчэ горш. Тая ж самая ситуація. Да, конечно, чалавека нельга было купіць ці прадаць, але калі ты нарадзіўся ў калгасе, ты адтуль нікуды з'ехаць не можаш. Чаму? Таму што ў цябе няма пашпарту. А без пашпарту нікуды. І нават калі ты з'едзеш у горад, а як ты там атрымаеш прапіску у Савецкім Саюзе? Ніякім разе. А хто выдае пашпарты? Хто дае дазвол, каб выдалі пашпарты? Старшыня калгаса. І ў чым розніца тут паміж панам і старшынёй калгаса? Ну, пан, напэўна, быў лепшы, бо часцей ўсё ж такі былі адукаваныя людзі з нейкімі ідэямі гуманнымі і гэтак далей. І тая ж самая сітуацыя, паглядзіце, з жыццём.
Праца ў калгасе гэта ўсё забірае дзяржава, а цябе там выпісваюць нейкія трудадні. А каб выжыць, тебе пакінулі соткі. І ты палагаешся толькі вось на гэта, на тое, каб на іх выжыць вот самастойна. І ўсё. І далей наступны вельмі істотны момант, на мой погляд, такі недооценены. Калі беларусы ў Беларусі ўпершыню прыходзяць да ўлады. Мазуров быў першы беларус, які прыйшоў да ўлады. Таму што да Мазурова усе першыя сакратары, а хто мае ўладу? Першы сакратар кампартыі, гэта абсалютна зрозумела. Гэта былі ўсе, хто заўгодна. Але толькі не беларусы. Было адзінае выключэнне Шарангович у 1937 годзе, калі ўсіх расстралялі, просто нема было каго паставіць, і на некалькі месяцаў яго паставілі. А вот калі прыходзіць Мазуров, а потым прыходзіць Машэраў, як бы мы да іх не ставіліся, асабліва да Машэрава, і называюць яго русіфікатарам і гэтак далей, у любым выпадку гэта былі ўсё ж такі нашы, для якіх Беларусь гэта была не проста прыступка кар'еры, не проста тэрыторыя, а сваё родное. Мазуров і Машэраў яны цудоўна разумелі, што рэспубліка адсталая, аграрная. У 59 годзе, звярніце ўвагу, у нас у гарадах жыло 29% насельніцтва ўсяго. То пераважная большасць гэта вось селяне беларускія. І яны цудоўна разумелі, што каб рэспубліка змянілася, патрэбна развіваць прамысловасць. І ім трэба аддаць належнае, што яны выцягнулі з Масквы каласальныя інвестыцыі. Ніколі ў гісторыі Беларусі такіх грошаў, якія вось адразу трапілі, не было. І літаральна там за 20-30 год краіна мяняецца цалкам. Я неяк з Владимиром Орловым мы спрачаліся адносна асобы Машэрава. Ён вельмі так негатыўна, а я кажу, што трэба ж по-рознаму паглядзець, і я яму прапанаваў параўнаць Пётра Машэрава з каралевай Бонай. Рызыкоўнае такое параўнанне, а хто такая каралева Бона? Каралева Бона – гэта асоба, якая ў Беларусі разбурыла селянскую грамаду абшчыну у 16 стагоддзі. Гэта абсалютна неверагодная рэч. У меня ў свой час я неяк спрачаўся з аднім расійскім гісторыкам, і я ему там про магдебургское право, там, и про статут, и все. А потом я кажу, да у нас община была разбурана на 350 годов ранее, чем у вас. Он сказал, я вам не верю. Вось так. И вось яна разбурила общину, и змянился увесь вясковый лад, змянилась планировка паселішчаў селянских. Форма дома, то яна загадала, каб на вуліцу, а раней-то і вуліц магло не быць, каб былі вуліцы, каб на вуліцу выходзіў фасад, і там было каб 2 вакны. Гэта трансфармацыя неверагодная. І вось тое, што адбылося пры Машэраве і пры Мазурове, гэта прыкладна тое ж самае. Гэта вельмі хуткая мадэрнізацыя, неверагодная, і пры Хрушчове селяне атрымалі пашпарты, яны з гэтым скарысталіся. І былі часы у пачатку 70-х, калі насельніцтва Мінска па тэмпах прыроста, па адсотках, павялічвалася хутчэй, чым у Мехіка. Мы былі лідарамі ў свеце. Па 70, па 100 тысяч чалавек у год прыязджала ў гарады. І тут вось пытанне, у якія гарады яны прыехалі, з чым яны сутыкнуліся. 2 моманты. Па-першае, гэты красны тэрор 30-х гадоў,
калі фактычна была вынішчана на 90% беларускай інтэлігенцыі. Я не буду да гэтага звяртацца, там, колькасць там рэктароў расстрэляных, рэдактароў, дактароў наук, кандыдатаў. Жудасная сітуацыя. Вынішчана была амаль усё. Нямецкая акупацыя. Тыя, хто выжыў, шмат хто з іх сталі калабарантамі, будзем шчырымі. Ці, можа, не былі адкрытымі калабарантамі, але вырашылі выкарыстаць гэтую сітуацыю на карысць беларушчыны. І ў 1944 годзе, па маіх прыкладных падліках, до 400 тысяч чалавек просто сышло разам з немцамі. Гэта такая першая моцная хваля эміграцыі. І, калі ласка, не з архіваў, просто ў розных публікацыях сустракаюцца розныя такія лічбы, я іх параўноўвал, і вось, па максімуму гэта до 400 тысяч, а пры гэтым, вось я, напрыклад, у Злучаных Штатах Амерыкі сустрэлся са святаром Зміёром, праваслаўным, ему было уже под 90 гадоў, які абсолютно не был связан там ни с коллаборантским рухом, ни с национальным рухом. И он просто был православным святаром. И он зразумел, что калі придет НКВД и советская армия, ему будет добре. И он просто с немцами и сышоў. И вот гэта пасля войны, глядите, города, увогуле Беларусь гэта інтэлектуальная пустыня, сапраўдная, і гарады. У Мінску до войны было 250 тысяч, выжило 50 тысяч. Значная колькасць тых, хто загінуў, былі яўрэі, гэта так. І тут трэба аддаць ім належнае, гэта людзі, якія стагоддзямі жылі ў гарадах, якія былі носьбітамі гарадской культуры, грамадзянскай культуры. Ведь абсолютно не выпадкова бунт, палітычная еврейская партия, она тут узнікла, у нас у Беларусі. У іх былі традыцыі, і гэтых людзей цалкам знішчылі. І потым вось гэта машэравская сітуацыя, калі хваля людзей збегае з калгаснага прыгону, дзе яны жылі ў драўляных хатах, печное ацяпленне, далёка не ўсюды была электрычнасць. На тых соткамі яны сябе забяспечвалі, і тут яны трапляюць у горад, шмат мне хто казаў, 2-3 гады ў інтэрнаце, ты атрымоўваеш кватэру, і ў гэтай кватэры хутка з'яўляецца лядоўня, тэлевізор, потым тое, што можна паехаць на адпачынак у Крым, і ўсё гэта ўспрымалася як цуд. І гэта быў сапраўдны цуд, просто неверагодны, але ты трапляеш у горад, і ты павінен прыстасоўвацца да тых культурных умоваў, а там дамінуе руская мова, а ты са сваёй трасянкай, ты калгаснік, твоя мова калгасная, і людзі спрабавалі ад яе, як не шмат людзей, калі ў 90-х годах пачалася беларусізацыя, калега у БДУ кажа, я столькі гадоў катавала сябе, каб не было акцэнту. А што мне зараз зноў вяртацца? Вот я такое. І кошт гэтага цуду – гэта татальная русифікацыя. І вось у чым абвінавачваюць Машэрава, што зніклі беларускія школы. Так. На пачатак 80-х годов аніводнай беларускай школы у гарадах. Тотальна ўсё зачышчана. З чым гэта звязана? У тым ліку з тым, што зараз з'яўляюцца такія факты, што быў нібыта такі ГБшны-маскоўскі праект зрабіць Беларусь узорнай денацыфікаванай, денацыяналізаванай рэспублікай. Я могу докладно сказать,
что калі яшчэ быў Мазураў, у Мінск прыехаў Хрушчоў, нейкая была дата, уже не памятаю якая, сабралі сход у Беларускім дзяржаўным універсітэце, Мазураў выступил по-белорусски, уявляете себе? Ну, а Хрущев, он же мне сказал, слушай, что ты несешь? Я ни одного слова не зрозумел. Давай это самое по-русски. И далее было такое, он же обещал коммунизм побудовать. 1 студня 80-го года мы повинны были быть у коммунизме. И Хрущев каже, той, хто, тая нація, яка першая перейде на русскую мову, яна першай прыйдзе ў камунізм. А з іншага боку, вось, калі вернуцца да Машэрава і да машэравскай эпохі, калі вось кажуць пра яго як такого тотального русификатора, я недавно натыкнуўся на успаміны Бураўкіна, які стварыў беларускае добрае беларускамоўнае тэлебачанне ў Савецкім Саюзе, і якому нібыта Машэраў казаў, давай беларускую мову, я себе дазволіць не могу, бо меня праз тыдзень тут не будзе на гэтым месцы. І я могу прывесці шмат прыкладаў таго, што адбывалася ў машэраўскую эпоху, стварыліся рэстаўрацыйныя майстэрні. Пачалася рэстаўрацыя таго, што раней яшчэ у 50-е, 60-е гады просто взрывалі церкву. Ну, я яшчэ памятаю, я працаваў у Міністэрстве культуры у пачатку 80-х гадоў, і калі я там, аддзел аховы помнікаў, калі я прыязджаю ў раён Брэсцкай вобласці, а мне загадчик отдела каже, вы по церкве приехали? Я кажу, ну да. Ой, вы ведаете, мы уже домовились с трактористом, там 18-го стагодия церковь, каб ее тросом дернул. Але вось религийные старухи опоили его самогоном, и она стоит. Я кажу, да ты что, яна же у списе помников, ты трэба аховывать. Будем аховывать. Ранее были установки абсолютно... Да, так вот з'явились реставраційні майстерні і почалася реставрация. И реставраційні майстерні – это же не просто майстерні, это место, где интеллектуалы собрались, сапраўдныя и связанные с Беларусью непосредственно. А далей музей народной архитектуры и побыту был створен при Машэраве. Правда, там, то, что тычется Машэрава, Машэрав сам выбирал место, где будет музей народной архитектуры. Яго хотели зрабіць на поўначы. Ад Мінска там такая холмистая мясцовасць, каб кожная зона была отделена от другой. Петр Миронович сказал, не, это будет перашкаджаць хатыні. Ну и, дарэчы, это мне архитекторы распавядалі, чаму ў Мінску так далёка аэропорт. Ён же при Машэраве был пабудаваны. Новый, в параўнанні з тым старым. Потому что Петр Миронович сказал, побудовать так, как каждый, кто прилетает в Минск, проехал мимо кургана славы. Все, так и зрабілі. То есть, конечно, он был коммунистом и хапало там розных заморочек, але вось музей стварылі, музей старажытнай беларускай культуры Акадэміі навук. Гэта таксама. І яшчэ такая справа, можа, хто з вас мел у Мінску, у меня вось у Мінску бібліятэка засталася, свод помнікаў гісторыі культуры. Гэта пры Машэраве пачалося. І ён быў першым у Савецкім Саюзе. Ну і задумка, конечно, было, каб усе там партызанскія магілы, абеліскі туды занеслі, але, калі гісторыі культуры, туды і церквы, і тое, што туда трапляла, аўтаматычна ставілася пад ахову. І гэта выратавала безліч помнікаў ад таго, што іх разбурылі. Таму вось эпоха, яна такая супярэчлівая.
непростая. Але давайте пойдем далей. Я вас яшчэ хочу звернуть на такую увагу. Ну вось так беларускае грамадства было сялянскае, і яно з калгасу прынесла мадэлі паводзінаў, якія фармаваліся стагоддзямі, і ў тым ліку вось мадэль эканамічная. Был у Савецкім Саюзе такі выдатны эканаміст Александр Чаянов, які ў 20-е гады напісаў кніжку «Селянская гаспадарка». І гэта была першы такі опыт палітэканоміі селянскай гаспадаркі. У 1937 годзе яго расстралялі. Чаму? Таму што ён прапаноўваў не калектывізацыю, а кааператывізацыю селянскіх гаспадарак. Па яго мадэлі зрабілі селянскую рэформу ў Мексікі, і шмат у якіх краінах. У меня в свои часы был студент-мексиканец, и он мне привез учебный план, и там целый семестр студенты-антропологи выучали книги Александра Чаянова. Дык вось Чаянов, ён писал про что? Про то, что есть экономика капиталистичная, и мэта любого прадпрымальніка капіталістычнага – гэта прыбытак. Гэта абсалютна зразумела. На гэтым будуецца капіталістычная эканоміка. А вось сялянская, яна зусім іншая. Яна заснаваная на тым, каб забяспечыць усіх, хто у гаспадаркі, кавалкам хлеба. І Чаянов пісаў, вот, селянская гаспадарка натуральная, тая, якая не залежыць ад рынка, может бесконца існаваць на периферии капиталистичной, со своей абсолютной логикой. Селяне могут арендовать за великие гроши додатковую землю только дзеля того, как вырастить более урожай и как каждому дать по кавалку хлеба. И он вывел такую норму самоэксплуатации, суадносіны тых, хто працуе, і тых, хто ясе, едакі і працоўныя. І вось калі едакоў шмат, то тых, хто працуе, будуць працаваць вельмі шмат і запрашаць людзей. Ён пісаў, гэта не батракі, просто не хапае працоўнай сіл, каб всіх забяспечыць кавалкам хлеба. Я вось да чаго. Вось гэта квінтэсэнцыя выжывання селяніна на працягу стагоддзя. І калі мы вернемся да Лукашэнкі, адна з галоўных яго праблем, што ў яго галаве вось гэта мадэль эканомікі. Вось усе гэтыя калгасы, якія, здаецца, кожнаму апошняму дурню зразумела, што яны эканамічна не выгодны, яны ўсе датацыйныя, але для яго гэта не праблема. Галоўнае, вот кожнаму даць працу, кожнаму даць кавалак хлеба з сала. Тыя ж самыя заводы, якія стратныя, не мы іх будзем захоўваць, таму што кожны павінен атрымаць кавалак хлеба. І вось калі вернуцца да прычынаў нашай рэвалюцыі, яшчэ раз, вось у Лукашэнкі такі светапогляд. І чаму ён перамог у 94 годзе? Все вельмі проста. Таму што вось гэты цуд беларускі, ён был у 80-е гады. Гэта ўсе бачылі, у гэтым усе жылі, потым усё абрынулася. У часы перестройкі тут прыходзіць Лукашенко і кажа, я вас верну ў Савецкі Саюз. І зразумела, люди былі шчаслівы, што ён можа гэта зрабіць. Но вось што адбываецца далей на працягу яго кіравання. Як бы ему не падабаўся Савецкі Саюз, як бы ён не хацеў захаваць усе гэтыя прыкметы, ён там вельмі часта кажа, што вось дзяржплан трэба вярнуць і гэтак далей, і ўсе гэтыя атрыбуты, ВЛКСМ, БРСМ і гэтак далей. Як высвятляецца, ён жыў самастойна, а краіна развівалася самастойна.
І на працягу вось гэтых 30 гадоў, пасля пачатку 90-х, у Беларусі адбыліся фундаментальнейшыя змены ўнутры краіны. У тым ліку, у пачатку 90-х большая частка працоўнай сілы, каля 65%, былі заняты, працавалі на дзяржаўных прадпрыемствах і установах. У 19 годзе ўсё стало наадварот. Больш 60% працавалі у недзяржаўным секторе. Гэта першая фундаментальнейшая змена. Другая фундаментальнейшая змена гэта змена структуры рынку працы. Калі Беларусь выйшла з Савецкага Саюзу, у нас быў вялізны індустрыяльны сектор, больш за 40% працоўных было занята там, абсалютна па-вар'яцку раздутая сельская гаспадарка, 22% было занято ў сельскай гаспадаркі. Это, дарэчы, вось паказчык, насколькі яна была неэфектыўная, і толькі астатнія былі заняты ў сферы паслуг. І як Лукашенко ўсё гэта не кансерваваў, усё роўна жыццё взяло сваё, і на 19-й год ужо большасць працоўных, там каля 60, там 58, 60, было занята ў сектары паслуг. А у сельскай гаспадаркі скарацілася до 8, гэта ўсё роўна неверагодна много для Европы, дзе звычайна 1-2%, нават меней забяспечваюць усім, чым неабходна. І сектор індустрыяльны таксама вельмі вялікі, там больш за 25%, але тым не менш ён скарацілася, а Лукашенко гэтага не заўважыў. Далей, Беларусь стала амаль тотальна урбанізаванай краінай. У нас зараз больш 80% насельніцтва гэта гараджане, і гэта не проста гараджане. Гэта тыя, хто нарадзіліся ў горадзе. І гэта зусім іншы светапогляд. Нема ўжо вось той у галаве сялянскай мадэлі, што мы будзем выжываць выключна за кошт самога себе, за кошт або там бацькоўскіх сотак, або лецішча, зусім іншая мадэль існавання. А наступны момант вельмі істотны, таксама на што не звярнуў увагу Лукашенко, у нас рэзка вырасла колькасць людзей з вышэйшай адукацыяй. Шчыра кажучы, у Савецкім Саюзе узровень, колькасць людзей, адсотак людзей з вышэйшай адукацыяй у Беларусі была не самая высокая. Ведаеце, дзе была самая высокая? У Арменіі. Да. І вось за 30 гадоў колькасць тых, адсотак тых, хто атрымаў вышэйшую адукацыю, павялічыўся ў 3 разы. І, конечно, да гэтай адукацыі, я як спецыяліст па адукацыі, у меня шмат да яе прэтэнзій, але я ведаю, нават калі чалавек скончыў маё апошняе месца працы, даруйце, просто выйсці не было, Беларускі інстытут правазнаўства, нават калі ён гэта скончыў, усё роўна у яго ўжо іншы стыль мышлення. Вось, далей, змены, якія прывялі да выбуху, гэта фармаванне, то, чаго Лукашенко заўсёды ненавідзеў і спрабаваў гэта спыніць, гэта фармаванне сярэдняй класы. Калі 60% насельніцтва занята у прыватным секторе, значыць, у гэтага сектора ёсць людзі, уласнікі, значыць, гэта ўжо сярэдняя класа. Плюс тая айцішная рэвалюцыя, якая у нас адбылася, якая стварыла вялікую колькасць працоўных месцаў, фактычна па сваіх заробках, па стылю жыцця гэтыя людзі былі прадстаўнікамі сярэдняй класы. І апошняе, што я яшчэ бы хацеў сказаць,
што паўплывала на падзеі 20-21 года, гэта праца недзяржаўнага сектару, які, я сам у ім працаваў, я быў экспертам у беларускім балонскім камітэце, і нам заўсёды казалася, ну, вот тут сабралася купка інтэлігентаў, і заўсёды вы жартавалі, што вось вузкае кола беларускай інтэлігенцыі, страшэнна далёкая яна ад народа, і гэта вось мы ў сваёй бурбалцы там штосьці абмяркоўваем, і гэтак далей, гэтак далей. А вось потым для мяне гэта адно з самых моцных адкрыццяў 20-го года і ўдзела ў вулічных акцыях, калі да мяне падыходзілі людзі, і было бачна, што яны не супрацоўнікі універсітэтаў, не настаўнікі, звычайныя працоўныя ці там занятыя у сферы паслуг і тлумачылі, а яны мне расказваюць з такім захапленнем, што такое падзел улады. Гэта просто было неверагодна, што мы плацім падаткі, раз мы плацім падаткі, ён павінен мець справаздачу, і гэтак далей, гэтак далей. То есть ідеі грамадзянскай свабоды, яны трапілі, як не дзіўна, пры ўсім пры тым, што гэтай арганізацыі было не шмат, і іншых каналаў не было, але гэта ўсё прыйшло, і вось адбылася змена палітычнай культуры. Ну вот вельмі часта зараз карыстаюцца тэрмінам палітычная культура. Гэта не пра тое, што нейкі палітык кагосьці там пакрыл матам, даруйце, а іншы не ўжывае такіх слоў. Гэта зусім не пра тое. Есть 3 тыпы палітычнай культуры на самой справе. Теоретыкі ў гэтай галіне, Сідні Верба, ён пісаў, есть 3 тыпы палітычнай культуры. Палітычная культура парафіяльная або лакальная. Яна тыповая для аграрных супольнасцей, дзе чалавек жыве ў межах сялянскай грамады, і ён увогуле, там нейкі ўрад дзесьці існуе, падаткі збірае ўсё, і абсалютна больш яго нічога не цікавіць. Вось калі ўтвараецца грамадства мадэрнае, грамадства індустрыяльнае, узнікае тып палітычнай культуры подданіцкі, калі людзі дакладна усведамляюць, што яны жывуць у дзяржаве, але яны не ўсведамляюць сваіх правоў і магчымасці за гэтыя правы змагацца. Яны ведаюць, што вот ёсць дзяржава, якая імі кіруе, і вось тое, што зверху на низ спушчаецца, яны павінны выконваць, і ўсё. А трэці тып палітычнай культуры – гэта культура палітычнага ўдзелу. Калі пераважная большасць людзей, якія жывуць у дзяржаве, змагаюцца за свае правы, удзельнічаюць у палітычных, сацыяльных арганізацыях і, самае галоўнае, утвараюцца гарызантальныя сувязі. І вось тое, што прадэманстравала Беларусь у 2020-2021 годзе, гэта вось гэтая палітычная культура, якая стала фармавацца літаральна за лічаныя тыдні. Яшчэ некалькі такіх момантаў пра ўсе гэтыя падзеі. Уплыў знешні. Зараз ёсць думкі, што не трэба перабольшваць там умешальніцтва Расіі і гэтак далей, але і пераменшваць гэта таксама не трэба. Умешальніцтва было.
Я чуў шмат разоў про тое, што нібыта вось там рускія паліцыянты удзельнічалі ў разгонах. Я не ўпэўнены ў гэтым. Умешальніцтва было ў іншым. Я ведаю абсалютна дакладна, што шмат якія гатэлі ў Мінску адтуль высялялі проста ўсіх запар, пасялялі ГРУшнікаў і ФСБшнікаў. Яны былі забітыя да адказу. І яшчэ, вось у суботу-нядзелю была канферэнцыя Новай Беларусі, была панэль «Беларусь як лабараторія аўтарытарызму». Ну, што нібыта мы ўсё выдумываем, а потым там іншыя краіны выкарыстоўваюць. Гэта не заўсёды так. А вось гэтыя бригады Бортнікава, якія прыехалі, яны прывезлі рэкамендацыю, тое, што было ўжо апрабавана ў расійскіх універсітэтах. Проректор по бяспецы. Проректор по бяспецы ў Расіі ў 2018 годзе былі створаны, але ў Расіі гэта, ну, як яны кажуць, смотрящие. У нас проректор по бяспецы, гэта афіцер КДБ, шмат якія просто вядомыя людзі, якія арганізоўвалі рэпрэсіі. Так што умешальніцтва было непасрэднае. І я добра вельмі памятаю, як яно апраўдвалася. Была пресс-конференция в Москве, Песков сказал, у Беларуси отбывается вмешальніцтва. А яго корэспандэнты спыталі, а з якога боку? Он сказал, з захаду. А ў чым яно выяўляецца? Наступнае пытанне. Ці было ўмешальніцтва з захаду? Не было. Не было. А што было? Deep concern. Глубокая заклопоченность. Я на одной конференции казал гэта нашим партнерам, скажу і сёння. Я зараз дакладна ведаю, што глубокая заклопоченность гэта не слово. Гэта будаўнічы матэрыял, з якога будуецца шлях у пекло. І імя гэтаму пеклу Акрэсціна, Жодзіна, Буча, Гастомель і гэтак далей. Я абсалютна ўпэўнены, калі бы Захад сапраўды ўмяшаўся ў 2020 годзе, і калі б мы перамаглі, сёння не было бы вайны в Украіне. Можа, я не правы, но мне так падаецца. І яшчэ адзін момант, калі ласка. Што? В яких формах? Рашучие санкции, поглядите, санкции были уведены, кропковые, персональные, формальные. Не сапраўдныя санкции пасля Ранейра и пасля тэрыторыі Беларусі выкарыстаны ў агрэсіі супраць Украіны. Вось тады пашлі сапраўдныя санкции. А на тое, што было ў 2020 годзе, Лукашенко папросту не звярнуў увагу. І апошняе яшчэ, можа, гэта маё такое абсалютная суб'ектыўная думка і ўспаміны. Ці маглі мы перамагчы? Мне здаецца, што мы былі 23 жніўня літаральна за адзін крок да перамогі. Гэта той момант, калі Лукашенко сел у верталёт, і гэта магло азначаць толькі тое, што ён сабраўся ўцякаць. Але чаму ён вярнуўся? Першае, ён убачыў, што людзі развярнуліся і пашлі ў адваротны бок. Другое, тое, што ФСБшнікі ад Бортнікава сказалі «давай назад». І я думаю, што калі б у той час было некалькі тысяч, может, нават некалькі соцень
людей рашучих, Агрэсіўна рашу. якія бы просто пайшлі наперад. Што бы сталі рабіць амапаўцы і спецназаўцы, калі кіраўнік збежаў? Таму што кіраўнік у палацы гэта сімвал палітычнай улады. А калі ён сел у верталёт і палетел, што ім абараняць? Пустату. Ну, гэта моя такая суб'ектыўная думка, і гэта пра тое, што у нас яшчэ наперадзе павінна быць праца аналізу таго, што адбылося, а што не, каб у той момант, калі сітуацыя зменіцца і будзе акно магчымасцей, яно будзе, я ўпэўнены, мы бы дзейнічалі не так, як мы дзейнічалі у тыя часы. У мяне ўсё. Я думаю, што не ўсё, але на сёння ўсё. На сёння ўсё.